Сілавікі пайшлі супраць улады і выйшлі на пратэст. Гэта праўда. Беларускі АМАП таксама ідзе супраць Лукашэнкі. Як гэта магло здарыцца? Захоп Лукашэнкі. Неверагодны сцэнарый, які становіцца рэчаіснасцю. Аперацыя спецназу і сілавое выцягванне яго з рэзідэнцыі. Ёсць афіцыйная заява. Нечаканае прызнанне дыктатара. Ён назваў сябе сукіным сынам і невечным. Што за слова выразила ягоная прапаганда? Мы маем. Вяртанне ў СССР пачалося. Лукашенко марыць пра вяртанне да генсекаў і адзінай партыі. Ці паспее ён ператварыць Беларусь у калгаснае балота мінулага стагоддзя перад тым, як памрэ. У Лукашэнкі з'явіўся сапраўдны канкурэнт. Зміцер Лупач пра тое, каго насамрэч варта баяцца ўзурпатару. Бліжэйшы хаўруснік распачынае вайну супраць Лукашэнкі. Што адбываецца? У Беларусі пачалі нападаць на міліцыянтаў. Дранікі, мука і нацыянальная бяспека. Рэцэпт расійскай блогеркі раз'юшыў беларусаў больш, чым палітычныя навіны. Гэта ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь. Ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Вітаем вас, шаноўныя гледачы. Сілавікі выйшлі на пратэст. І гэта не жарт, і гэта не дзе-небудзь, а проста ў самым цэнтры горада. Больш за 100 людзей, узброеных з законам, ідуць па вуліцах з плакатамі. У кампаніі смелыя ва ўладзе адсутныя і нават падманутыя і бітыя. І гэта не сцэнар фантастычнага фільма. Правда, гэта пакуль не Менск. Гэта Маёрка і сталіца Пальма. Турыстычны рай, дзе, здавалася б, павінны быць толькі пляжы і кактэлі, а не незадавольная паліцыя. Нават у малых еўрапейскіх гарадах ахоўнікі парадку могуць сказаць «хопіць» і выйсці на вуліцы, патрабуючы ад мэрыі гораду нарэшце выканаць старыя перадвыбарныя абяцанкі-цацанкі. Роўныя заробкі, справядлівыя графікі і нармальныя ўмовы працы замест бясконцых адгаворак. І самае важнае і цікавае. Улады пачулі і адгукнуліся. Пайшлі на саступкі, абяцаюць перамовы. Пра гэта спакойна распавядаюць на мясцовым тэлебачанні. І, увага, нікога не звальняюць. Уявіць такое складана. А між тым людзі па ўсім свеце ад сталіц да сонечных выспаў адстойваюць свае правы. Проста зараз. Нават тыя, хто звычайна забяспечвае парадак. Што ж, некалі побачым такое сонца і не на Маёрцы, але і ў нашым ваконцы. Але і сілавікі Лукашэнкі ў шапку не спяць. Таксама пагражаюць стаць у апазіцыю. Не верыце? Вось самі паслухайце. Мы станем в оппозицию, мы не будем ее слушать. Гэта праслухоўка ад кіберпартызану. І пра што гэта сілавікі? Можа, пра Ціханаўскую? Дзе там? Гэта яны былі ўзбунтаваліся ў свой час супраць свайго ж камандзіра. Дакладней, супраць камандзіркі. А шалець. А тая зараз выйграла конкурс прыгажосці сярод міліцыянтаў. Выбачацца цяпер трэба. Прызнавацца, што не мелі тады рацыі. У сэнсе не міліцэйскай рацыі, а былі неправы, кажучы па-расейску. Мала міліцыянтаў і камандзірак, дык простыя людзі зусім абарзелі, сталі нападаць на міліцыянтаў. Што ж гэта такое? Выхапіў зброю, глядзіце відэа, і гэта пад 2 прамілямі. А што ж гэта за міліцыянты такія? Дык больш таго, ён яшчэ і збег з таго месца. Ну, увогуле, уму непасціжыма, і іншага слова не знойдзеш. Тым часам Лукашенко ў інтэрв'ю Russia Today прызнаўся, што ён сукін сын. Какие бы со мной переговоры Запад не вел, я прекрасно понимаю, что я не их сукин сын. Галоўнае, што ён зразумеў, што ён сукін сын, а чый гэта ўжо пытанне другасна. А яшчэ Лукашенко зрабіў шакавальную заяву, ад якой у Наталі Эйсман ледзь сэрца не стала, ды валасы дыбам узняліся. Мое преимущество в том, что я считаю, что мне не очень много осталось жить. Прапагандысты з пула настолькі ад'ехалі, што выразалі гэтыя словы з самай поўнай версіі інтэрв'ю на сайце Лукашенко. Мое преимущество в том, что я считаю, что мне не очень много осталось жить. И если я не буду президентом, государство мне угол какой-то предоставит для того, чтобы я мог жить, ну и какую-то небольшую пенсию, зарплату для того, чтобы я мог существовать. Я, вышедший из бедной семьи, если можно так сказать, бедная жизнь
я не привык к этому богатству. Што здароўе Лукашэнкі не фантан, гэта даўно не хаваюць. А што гэта за жанчына побач з ахоўнікамі Лукашэнкі? Няўжо ён ужо не давярае мужыкам і, па прыкладзе Муамара Каддафі, набірае ў асабістую ахову жанчын? Пакуль яшчэ не. Гэта жанчына мама Умкі, Святлана Канашенка. І яна там не здарма. Нагадаем, што яе сапраўдная функцыя як асабістай лекаркі не прыбіраць за шпіцам, які актыўна памячаў тэрыторыю Нацыянальнага музея на суботніку, а сачыць за станам дыктатара Беларусі. Отцентрую. А то вунь як кавыляў на суботніку, дзе пасля двухтыднёвага знікнення з'явіўся Коля Лукашенко. Прывітанне. Ну что, Коля, ты будешь дерево держать или засыпать землей? Буду сажать. Дарэчы, паводле Лукашэнкі, Коля ніколі, быццам верш, Коля ніколі не меў ніякіх прывілеяў. У меня сын учился в деревенской школе. Вместе со всеми поддерживается многими отношениями. Он поступил в Пекинский университет, один из лучших университетов мира, где преподают на английском языке. Ай, зноў схлусіў, яму не прывыкаць. Пекінскі універсітэт займае ў сусветным рэйтынгу ажно 249 месца. Ну, можа, у кітайскім першае. А спецыяльна перабудаваную для навучання Колі школу ў Астрашыцкім гарадку побач з адной з рэзідэнцыяй Лукашэнкі, каб бліжэй даязджаць было, назваць вясковай, гэта, канешне, трэба ўмець. Ну, у прынцыпе, усю краіну ў вёску ператварыў. У любым выпадку, казаць услых, што Лукашенко хутка капыты адкіне ці лапці за ікону закіне, да і пачуць такое з вуснаў самога Лукашэнкі, гэта ж нешта новае. Калі вы скажаце, я нагнетаю ці перабольшваю, не, вось яшчэ. Я думаю о будущем, я не вечный. Няўжо рыхтаваць шампанскае? Ці зноў будзеце казаць, што такое і раней было? Але яшчэ ніколі за 72 хвіліны размовы Лукашенко больш за 10 разоў не ўзгадваў Господа Бога. И он мне всегда подсказывал, наверное, он, хоть я когда-то был атеистом, Бог помог мне с этим справиться. И мы заветами Господа Бога должны с соседями налаживать отношения, какие бы они ни были. Господи, помилуй! А памятаеце, Лукашенко таксама ўсіх любіць мілаваць, і ён хіба што думае, што ён вышэй за Бога, і так яму калісьці казалі. Але хіба ўжо грахі замольвае ў свайго духаўніка Федора Поўнага, ці дапаможа яму гэта? Між тым прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі папярэдзіў Александр Лукашенко, калі той не спыніць падрыхтоўку да новага наступу з Беларусі, сцэнар можа аказацца больш жорсткім, чым хтосьці сабе нават уяўляе. Ажно да варыянтаў, падобных да таго, як ЗША дзейнічалі ў дачыненні да Нікаласа Мадура. Даручыў праз адпаведныя каналы папярэдзіць фактычнае кіраўніцтва Беларусі пра гатоўнасць Украіны абараняць сваю зямлю і незалежнасць. Характары наступствы нядаўніх падзей у Венесуэле павінны стрымліваць кіраўніцтва Беларусі ад памылак. Ну, захапілі Мадуру, захопіце Самадура, чаму не? Лукашенко таксама не забывае пра Зеленскага. Я же не Володя Зеленский, который побежит к Дональду Трампу просить деньги или оружие. Мне это надо, но и деньги неплохо, и оружие неплохо. Трэба грошы, не трэба грошы. Толькі Лукашенко так умее ў адным сказе дзве супрацьлеглыя думкі выказаць, як пра жаданне сустрэцца з Дональдом Трампом. Неправда, что я прям горю желанием побывать в Соединенных Штатах Америки и вот просто пожать руку Дональду Трампу. Скажу откровенно, приятно было бы увидеть этого человека с глазу на глаз и пожать ему руку. І яшчэ адно прызнанне веку. И знаете, я не император, как Дональд Трамп или Владимир Путин. Не імператар, усяго толькі дыктатар, які нарэшце ўцяміў, што беларусы адкрыта падняліся супраць яго ў 2020 годзе, дабіваючыся справядлівасці. Это было основание, хорошее основание и причина, справедливая причина борьбы против меня внешних моих врагов и противников. Я это хорошо понимаю. Але Лукашенко пайшоў далей. Я историк. Я знаю, как было в истории. І прызнаўся гісторык, што ягоны рэжым нічога добрага не чакае. Диктатура всегда приводит к какому-то поражению, к краху. Таму, паводле Лукашэнкі, краіне патрэбная вялікая рэформа. Я об этом много думаю и уже с некоторыми специалистами посоветовался, как жить дальше. Пра чаканне рэформаў з боку беларусаў яму паведамілі кампетэнтныя органы. І ён ужо пра гэта казаў пры адкрыцці новай лякарні ў Менску. Хотите реформ? Пожалуйста. Я могу за сутки организовать эти реформы. Я научился, я умею это делать.
А што рабіць, калі неверагодна вырасла колькасць зваротаў з крытыкай чыноўнікаў? І гэта пакуль што чыноўнікаў. Потым зразумеюць, што гэта не царь харошы, а баяре плахія. І вось зараз нават такія, як выкладчык БДУИР, расказаўшы пра махінацыі універсітэцкага кіраўніцтва, таксама выступаюць адкрыта. Уважаемый Александр Григорьевич, я прошу вас взять под личный контроль происходящее в БГУИРе, обеспечить, наконец, проверки по всем изложенным фактам. Гадзіну і 18 хвілін распавядае. Ці ж Лукашенко будзе гэта ўсё слухаць? Разумным чалавекам сябе лічыць, а не можа коротко думку падаць. Краткай же, сестра талант. Аднак чым скончацца такія звароты, сам Лукашенко ўжо прадказаў. Если человек пишет о чем-то, мы проверяем там, особенно в социальных сетях, начинаем проверять, но на 99% это неправда. 99%? Ну хаця б на 3% праўда, каб было. Хто ж гэта можа лепш ведаць пра адсоткі? Толькі Лукашенко з яго сфальсіфікаванымі працэнтамі на выбарах. А цяпер ён яшчэ рыхтуе і рэформу перабудовы ў Беларусі, але спойлер, не тую, пра якую вы маглі подумать. Нам надо серьезно подумать над управлением страной, может даже провести реформу управления государством, используя опыт старого. Лукашенко вырашыў вярнуцца назад у СССР. Back in the USSR. Ну што ж гэта такое? Яму мала савецкасці ў Беларусі, помнікі Леніна, Вялікая Кастрычніцкая і гэтак далей, і гэтак далей. Трэба больш. Ды настолькі, каб зноў была толькі адна партыя, як некалі КПСС, каб быў адзін нязменны лідар, генсек геніяльны і ніякіх прамых выбараў кіраўніка. Вось яна, мара. Ведаеце, тут узгадаўся адзін барадаты анекдот. Зміцер Лупач у нас у студыі. Прывітанне, Зміцер. А можете гэты анекдот нагадаць? Ну, прывітанне. Это адзін мужик вырашыў паступіць у шэрагі камуністычнай партыі і піша заяву: «Прыміце мяне, калі ласка, у шэрагі КП». А яму парторг кажа: «Так трэба ж пісаць КПСС». Такое сессия уже был. Это не петушиная какая-то политика. Нет, это политика реального президента. Таму рыхтуйцеся, што ў Беларусі стане яшчэ весялей, ці дакладней краіна ператворыцца яшчэ ў большае балота. Ці паспее Лукашенко перайсці ад словаў да справаў, як вы лічыце, пішыце ў каментарах, калі для вас гэта бяспечна. А тым часам ужо ператвараецца. Вось прапагандысты паведамляюць, што ўся краіна выйшла на суботнік. Ці правільней казаць, выгналі ўсю краіну, яшчэ і прымусілі заплаціць. Мы сюда пришли с приподнятым настроением. Дружна выйшаў з знятым настроем, як Трамп побач з мікрафонам. Байден так не мог. А вось лукашэнкаўскія ідэолагі падобна могуць, бо паклалі такі прыбор на ўсю сістэму. Бо як гэта назваць, як не дыскрэдытацыяй дзяржаўнай улады? Деревни, 2 села, 8 девок, 1 я. Такі вось яшчэ закасплеілі эпізод з савецкай камедыі, якая выйшла на экраны, калі Лукашенко яшчэ ў школе вучыўся. І хіба што глядзеў, і спадабалася. А вось яшчэ люты крынж. Берем ветошь и протираем поручни. Гэта ж якім рызём яны збіраюцца парэнчы праціраць? Срамота! Зрэшты, пра што тут казаць? Памятаеце, як на мінулым тыдні Лукашенко ледзь не прымусіў чыноўнікаў есці корм для рыбак і карпам яго обозвал. Я не буду скрывать, вот даже так для демонстрации, вот, даже съем. Не надо есть. Ну, один съем. Что не хватало? Карпом станет. Шулейка, давай пусть шулейка. Потом один БК спишет, то, что съел. Ну а тым часам лукашэнкаўскія сілавікі зноў убачылі пагрозу для улады. Для якой? Для сваёй. Ды дзе у каардынацыйнай радзе да асабіста ў Ціханаўскай. Як же так, Зміцер? Здаецца, казалі, што ўсё ўжо даўно там зачысцілі. Нічога не баяцца. Пару тысяч прагаласуем ужо ў каардынацыйнай радзе, а яны там дрыжаць сядзяць, ці што? Ну, атрымоўваецца так. Ужо у саміх беларусаў там неадназначнае стаўленне да этой каардынацыйнай рады. Яшчэ і пішуць аб гэтым на сваёй старонцы. Такі вэрхал учынілі. Ну, здаецца, няма чаго баяцца. Самі беларусы да гэта неадназначна ставяцца. Няўжо дзядзькам у пагонах гэта так страшна? А можа, не адмыслова так робяць, адводзяць ад сябе ўдар, бо пагроза якраз і ёсць у іх саміх. Так чаму Лукашэнку варта баяцца сваіх жа сілавікоў, распавядзе ў сваім сюжэце Зміцер Лупач.
заўважылі, што ў Беларусі з'явіўся чалавек, які занадта старанна паўтарае Лукашэнку. Гэта ўжо не проста лаяльнасць, а нешта куды большае. Вось Лукашенко показывая себе великим спортовцем. Прагматично. Где надо, через стекло отбросились в среднюю зону. Пусть потом заходят. Защитники на месте. И Юрий Караев рыхты, кто я самое робить. Ну, любимый мой вид спорта – это волейбол. Он очень красивый, и в моем возрасте уже не надо там много бегать. Настольный теннис люблю, футбол. Ну вот лыжи увлекли уже лет 12. Вось Лукашенко з вілкамі на ферме колупаецца, і Караев ад яго не адстае. Таксама з вілкамі ў руках ферму інспектуе. І падначаленых дзічыць. Выбоину, кусок заровнять. Вось Лукашенко проявляе клопат пра цялушак. Тебя как зовут, красавица? Стельная, да? И Караев тут так тут. Приезжаем на ферму, видим тёлок, спрашиваем, сколько им. Говорят, 18 месяцев. Открываем документы, а им 24 месяца. И все это время их содержали, как в блокадном Ленинграде. Проголодь. Как такая тёлка сможет стать дойной коровой? Никак. Женщина, которая не набирает вес, не может выносить ребенка. Так и тёлка не сможет дать здорового потомства и молока. Да и іншымі тёлкамі яны аднолькава цікавяцца. І не толькі тёлкамі. Караев ва ўсім пераймае Лукашенку. Супадзенне? Наўрад ці. Да і знешне яны вельмі падобныя. Караев высокі, мажны, такі ж брутальны. Праўда, не лысы, але стрыжэцца вельмі коротка. Карпянкоў таксама мужик жорсткі, вуняк уласнаручна дручком вітрыну хвошча, але ростам не выйшаў. Лукашенко такіх не вельмі баіцца. Вунь Шуневіч таксама спрабаваў пераймаць Лукашенку, але не той фармат. Дык можа ўсё это не выпадкова? Можа Караев да чаго рыхтуецца? Спачатку пераймаеш, потым замяняеш. Бо ў сістэме, дзе ўсё трымаецца на адным чалавеку, любы падобны павінен успрымацца як магчымая пагроза. Асабліва, калі ён выглядае як маладзейшая версія. І раптам так здарыцца. Сёння вілы, заўтра хакей, а паслязаўтра я тут галоўны. І ўсё. Пішы прапала. Хтосьці скажа. Караев по закону не можа быць кіраўніком. Ён не грамадзянін Беларусі па нараджэнню. Дык закон можна ж абысці, як лужыну на дарозе. Да і сам Лукашенко прыклад падаў. Иногда не до законов. Надо принять жесткие меры, чтобы остановить всякую дрянь, которая на это претендует. Таму Лукашенку трэба быць пільным і сачыць за былым міністрам. Бо ў Беларусі небяспечна не толькі быць супраць Лукашэнкі. Небяспечна быць занадта падобным на яго. Зміцер Лупач, прабел. Галоўнае ў гэтай сістэме не перабраць з падабенствам, а то яшчэ раптам палічаць канкурэнтам. Ну так, тут галоўнае, кажуць, не перабаршчыць, ды не паказацца разумным. Разумнікаў ніце ж не любяць. Памятаеце, як расейскі цар Пётр казаў, подчиненный перед лицом начальствующим должен иметь вид лихой и придурковатый, дабы разумением своим не смущать начальника. І за 300 годдзі нічога не змянілася. Таму Лукашенко не там ворагаў шукае. Пакуль ён збіраецца ваяваць з Захадам, ды пагражае ўкраіне, вайну супраць яго развязвае самы блізкі хаўруснік – Расея. Хто б мог падумаць, праўда, пакуль не з танкамі ды дэсантнікамі, але з малаком. Чаму? Бо збівае Лукашенко кошты на малочныя прадукты, чым крыўдзіць расійскіх вытворцаў. Вось расійскі ўрад і стаў на іх абарону ды падключыў сваіх верных слугаў. Раз спажыўнагляд, ды раз сельхазнагляд. Эй! Двое из ларца одинаковых с лица! Раз спажыўнагляд адразу і выявіў рэшткі лекаў ад глістоў беларускай малочнай прадукцыі. Ды дзе у прадукцыі лепшых вытворцаў савушкіна прадукта, ды смалявіча малако. Мала гэтага, дык яшчэ раз сельгаснагляд не пусціў у Расею беларускіх пчолак. Маўляў, няправільныя гэта пчолы. Оказывается, это неправильные пчелы. Совсем неправильные. И они, наверное, делают неправильный мед. Інспектары заявілі, што пчолы могуць перавозіць на сабе нейкіх паразітаў. А яны ж ад паразітаў збегчы хацелі. Ды дзе заявілі? На мяжы са Смаленскай вобласцю. Самі яны паразіты. Трэба ім нагадаць, што Смаленск – беларускі горад, як у нас у каментарах вось пісалі нядаўна. І нават сталіцай Беларусі быў. Праўда, толькі 8 дзён, але ж быў. Не здарма туды і фінал беларускага хакею
заявіўся. І каментатары там нагадалі расейцам пра Смаленска. Але каментатары каментатарамі, а вось Лукашенко супраць расейцаў выпусціў больш цяжкую артылерыю. Грышу Азаронка. Ды на іх жа інфаполі на канале РТР Беларусь с дискуссией «Белорусский язык. Нужен ли он тем, кто говорит по-русски?» Просто не понимаю, а зачем он мне? Калі бацькі чытаюць практыкаванне, яны не могуць яго выканаць, бо яны не разумеюць, што там ад іх патрабуецца. Беларуская мова – гэта гонар нашай краіны, гэта наша самаідэнтычнасць. Вядома ж, ні на якую беларусізацыю спадзявацца нельга, але ж нервы расейцам паказатаць могуць. Бо ў беларускай мовы ў Беларусі такія ж правы, як у самой Беларусі ў так званай саюзнай дзяржаве. І калі ў Беларусі сілавікі пішуць пра Расею паважліва, соседнее государство, то ў Расеі Беларусь называюць грэбліва сапредельнай тэрыторыяй. А вось нейкая расейка вырашыла таксама паказатаць нервы. Ды не Лукашенко, а ўсім беларусам. Узяла і выдала рэцэпт сапраўдных беларускіх драннікаў. На яе думку, вядома ж. Ну і нібы разварушыла пчаліны рой. І тыя пчолы, што нават праз мяжу не змаглі прарвацца таксама. Там былі беларусы, як раз'юшаныя пчолы, і наляцелі у каментарах. Тут і закранулі адно з галоўных беларускіх пытанняў. Ведаеце, як у свеце ёсць быць або не быць. Дык тут вось даваць муку ў дранку ці не. Мало таго, што беларусы і так гадамі спрачаюцца, якая згушчонка лепшая, глыбоцкая ці рагачоўская. Дарэчы, напішыце ў каментарах, якая вам больш смакуе. Я за глыбоцкую, бо Зміцер з глыбокага. Так тут яшчэ і тэма мукі ўзнікла. Гэтыя дыскусіі забіраюць у беларусаў столькі часу і энергіі, што няма калі як след з Лукашэнкам заняцца. Вось то і сядзіць ва ўладзе ўжо 4-й дзесятак гадоў. Спадзяёмся, што нарэшце беларусы разбяруцца і са згушчонкай, і з мукой у драніках, і займуцца нарэшце рэжымам Лукашэнкі. Чаго мы ўсім нам і вам жадаем, а вам асаблівая падзяка, што глядзіце, што цікавіцеся гэтымі падзеямі і што ведаеце пра тое, што адбываецца. Мы разам. Дзякуй, што былі з намі. Да пабачэння.